Прывітанне. Сярэдзіна ліпеня. Час збору ураджаю. Вішні і чарэшні. Калі дрэва невысокае, дык праблемаў няма. Але ж калі яно старое і вырасла высокім, тады узнікае шмат праблем. І патрэбны спрыт, каб гэту ўсю работу зрабіць. Бо самыя смачныя і буйныя ягады знаходзяцца на верхавіне. Вось паслухайце, якім арыгінальным метадам рашыў гэта зрабіць мой сусед. Але штосьці пайшло не так. І вось што з гэтага атрымалася. Чарэшня. Ходзіць дзядзька зранку ля чарэшні. У расстройстве, падкасаўшы клешні. Як ліса на вінаград пагляне, так і сяк мяркуе, не дастане. Справа ў тым, што мае шмат гадочкаў. Трэба клікаць сябравых сыночкаў, ці пазычыць з войска верталёта, мо тады наладзіцца работа. Ягады вісят на верхавіне. Як жа ж гэты смак ён тут пакіне? Дзе ж пакі і варабі папрападалі, быццам каршуны пазадзіралі. Заключаў шпакамі ён дамову. Ураджай улетку на палову. Ім хай будзе зверху, дзядзьку знізу, лепей ля зямлі яму паблізу. Дзядзьку пазайздросцілі суседкі. Чырваняць чарэшні нібы кветкі. Так і хочацца дабрацца і пад'есці, і праблема, як туды далезці. Вось табе і смаку загатоўка. Пойдзе ў справу вострая ножоўка. Але ж тут пачулася гамонка, з хаты куляй вылецела жонка. Знішчыць дрэва пілкай не дазволю, не рабі ў душы маей ты болю. Не паслухаеш, даю свабоду. Заўтра пойдзем зранку да разводу. Ой, жарам ды агнём гары чарэшня, хто спячэ аладку ды яешню. Закрычаў ад страху дзядзька звонка. Супакойся, супакойся, жонка. Вось, дарагія сябры, не турбуйце, не хвалюйце сваіх жанок, таму што гэта для вас можа вельмі дорага каштаваць. Усяго вам добрага, да пабачэння.